Сёння мы сабраліся ў той дзень, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Касцёл, разважаючы над мукаю Пана, успамінае сваё нараджэнне з боку Хрыста, паміраючага на крыжы, і моліцца да Бога Усемагутнага аб збаўленні ўсяго свету. Згодна з традыцыяй, Касцёл у сённяшні дзень не цэлебруе эўхарыстычную ахвяру. Галоўным элементам сённяшняй літургіі мукі Пана будзе адарацыя крыжа, на якім даканалася збаўлення свету. Крыж, які мы хочам ушанаваць, з'яўляецца для нас не толькі знакам цярпення і смерці, але перадусім ён з'яўляецца для нас знакам надзеі, знакам канчатковай перамогі Хрыста над грахом і смерцю. Адарацыю крыжа папярэдзіць літургія слова. Слухаючы апісанне мукі Пана паводле святога Яна, мы будзем у чарговы раз перажываць здарэнні Галготы. Напрыканцы літургіі слова, у асабліва ўрачысты спосаб, мы будзем прасіць Бога ў малітве верных аб збаўленні ўсяго свету. У сённяшні дзень, хоць не цэлебруецца Эўхарыстыя, можам прыняць святую камунію, сапраўднае цела нашага Пана, якое было выдадзена за нашыя грахі. Апошнім актам літургічным будзе перанясенне найсвяцейшага сакраменту да грабніцы, якая сімвалізуе месца, дзе знаходзілася мёртвае цела Езуса, знятае з крыжа. Праз хвіліну працэсійным уваходам распачнецца сённяшняя цэлебрацыя. У гэты дзень не будзе яна саправаджаная спевам. Святар разам з літургічнай службай у цішы прыблізіцца да алтара. Пастараемся асабліва захаваць гэтую цішыню Вялікай Пятніцы. Азначае яна як пакору чалавека зямнога, так смутак і боль усяго Касцёла. Калі святар на знак пакуты і жалю за грахі упадзе на твар перад алтаром, усе мы, выказваючы нашу слабасць і грэшнасць, станем на калені. Калі ласка, падрыхтуйце месца пасярэдзіне Касцёла, каб магла прайсці служба літургічная.
Боже, Ты праз муку Христа Твайго Сына, нашага Пана, знішчыў смерць, спадчыну першароднага граху, што перайшла на ўсе наступныя пакаленні. Дай, каб стаўшыся падобнымі да Христа і асвячаныя Тваёю ласкаю, мы неслі ў сабе Яго нябесны вобраз, як па неабходнасці мы жылі ў вобразе зямнога чалавека, праз Христа, Пана нашага. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Вось пашчасціць слузе майму, ён узвысіцца, узнясецца і будзе ўзвялічаны. Як многія здзіўляліся, настолькі знявечаны быў, як ні ў кога выгляд ягоны, а постаць яго не нагадвала чалавечай. Так здзівіць ён многія народы, каралі перад ім закроюць вусны свае, бо ўбачуць яны тое, пра што ім не было сказана, і спазнаюць тое, чаго ніколі не чулі. Хто ж паверыць таму, што мы чулі, і каму адкрылася плячо Пана? Ён вырас як парастак перад намі, і як корань з сухой зямлі. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварочваюць твар, пагарджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенні нашыя і панёс нашы хваробы, а мы думалі, што ён пакараны, пабіты і прыніжаны Богам. Ён зранены быў за беззаконні нашыя, раздаўлены за нашыя правіны. Пакаранне міру нашага на ім, і ў ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі, кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго ўсе нашыя правіны. Цяжка прыгнечаны, ён скарыўся і не адкрыў вуснаў сваіх. Маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз, як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе. Не адкрыў вуснаў сваіх. Пасля ўціску і суда яго схапілі. І хто раскажа пра ягоны род? Бо ён вырваны з зямлі жывых, за беззаконні народу майго быў замучаны да смерці. І магілу яму вызначылі разам з бязбожнымі, і пахаванне з багатым, бо не чыніў насілля і не было падману ў вуснах ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваё ў ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства, і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенні сваёй душы ён убачыць святло і ім насыціцца. Мой справядлівы слуга апраўдае многіх, і сам панясе іхнія правіны. Таму дам яму ўдзел сярод вялікіх, і з моцнымі ён будзе дзяліць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слова Божае. Ojcze, Twoje ruki отдаю я дух мой. Ojcze, Twoje руки отдаю я дух мой. У Тебе, Пане, я шукаю пристанища, Няхай не буду осоромлены навеки. У справедливости Твоей збав мяне,
руки Твои отдаю я дух мой. Ты меня откупил, Пане Боже верный. Ой, жал Твои руки, отдаю я дух мой. Для усіх ворогов моих я стал посмешищем, навод для суседів моих, жахом для знайомих моих. Хто бачить мене на вулиці, утякає од мене. Забитий я у серцях, як померлий. Я подобний до розбитого начиння. Ой, жал Твои руки, отдаю я дух мой. Сподяюся на Тебе, Пане, я кажу, Ты мой Бог. У Твоих руках дни мои, вызвали меня с рук ворогов моих и гонителя. Ой, жал Твои руки, отдаю я дух мой. Нехай светить обличье Твое над слугою Твоим. Збав мене у своей ласкавости. Будьте мужними, нехай буде моцним серце ваше. Усе, хто сподяється на Пана. Ой, жал Твои руки, отдаю я дух мой. Читання послання до Гавриїла. Брати, маючи першосвятара великого, який пройшов небеси, Єзуса, Сина Божого, будемо твердо триматися визнання нашого. Бо ми маємо не такого першосвятара, який не мог би спочувати слабостям нашим, але такого, який поводле подобенства зведав усі випробування, окромя греху. Тому наблизимся с довером до трону ласки, кабы тримать милосердность и знести ласку для своей часовой допомоги. Христос одне тело своего с мощным голосом и со слезьми узнес молитву и просьбу до того, кто мог урятовать его от смерти, и был выслуханный за свою покорливость. Хоть был сыном, научился послухмяности, дякуючи тому, что вытерпел, и, будучи досконалым, стався для усіх, хто йому послухмяны, причиною вічного збавлення. Это Слово Божие. Хвала Тебе, Володар веков. Хвала Тебе, Володар веков.
siebie, будучи послухмяним аж до смерти, смерти крыжовой. Тому Бог узвысил Его и дал Ему имя понад усялякое имя. Хвала Тебе, владаряко. Хвала Тебе, владаряко. Мука Пана нашага Езуса Христа паводле Яна. Сказаўшы гэта, Езус выйшаў з вучнямі сваімі за зімні ручай Кідрон. Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоныя. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда ўзяў кагорту і слуг ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім: Каго шукаеце? Яны сказалі. Езуса з Назарета. Кажа ім: Гэта я. Стаяў жа з ім таксама Юда, які выдаў яго. І калі ён сказаў ім: гэта я, яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх: Каго шукаеце? Яны сказалі. Езуса з Назарета. Езус адказаў: Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці. Сталася так, каб збылося слова, якое сказаў: з тых, каго ты даў мне, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсек яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас. Але Езус сказаў Пятру: Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму увайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку каля брамы. І вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка-брамніца кажа Пятру: Ці і ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў: Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў у Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму: Я адкрыта казаў свету. Заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, і патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў.
Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы: Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму: Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна, а калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы. А Сымон Пётр стаяў і грэўся, і сказалі яму: Ці ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў: Не. Адзін са слугаў першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсек вуха, сказаў: Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў: У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ: Калі б ён не быў злачынцам, мы не выдалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім: Вазьміце яго вы і судзіце паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму: Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якою смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прыторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму: Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў: Ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў: Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў: Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму: Дык ты кароль? Езус адказаў: Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму: Што такое праўда? І, сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім: Я не знаходжу ў ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі: Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванні. Жаўнеры, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуравы плашч. І падыходзілі да яго і казалі: Вітай, кароль юдэйскі. І білі яго па твары. А Пілат зноў выйшаў і сказаў ім: Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ў ім ніякай віны. І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуравым плашчы, і сказаў ім Пілат: Вось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі: Укрыжуй, укрыжуй! Сказаў ім Пілат: Вазьміце яго вы і ўкрыжуйце, бо я не знаходжу ў ім віны. Юдэі адказалі яму: Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо ўчыніў сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш. І зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса: Адкуль ты?
Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму: Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе? Езус адказаў: Ты не меў бы надо мною ніякай улады, калі б не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго. Але юдэі крычалі: Калі адпусціш яго, ты не прыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габатта. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны. І сказаў ён юдэям: Вось кароль ваш. А яны закрычалі: Возьмі, возьмі, укрыжуй яго. Пілат кажа ім: Я павінен укрыжаваць вашага караля? Першасвятары адказалі: Не маем караля апроч Цэзара. Тады ён выдаў ім Езуса на ўкрыжаванне. І ўзялі Езуса. І несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім 2 іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана: Езус Назаранін, кароль юдэйскі. Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў сказалі Пілату: Не пішы кароль юдэйскі, але што ён сказаў: Я кароль юдэйскі. Пілат адказаў: Што напісаў, то я напісаў. Жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая. Таму сказалі адзін аднаму: Не будзем разрываць яе, але кінем лёсы, каму дастанецца. Так збылося сказанае ў Пісанні: Падзялілі між сабою маю вопратку і аб адзежы маёй кінулі лёсы. Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў маці: Жанчына, вось сын твой. Потым сказаў вучню: Вось маці твая. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна поўная воцату. Тады уздзелі на ісоп губку, намочатую воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Здзейснілася. І, схіліўшы галаву, аддаў духа.
Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэта дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галенні і знялі іхнія целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галенні першаму і другому, якія былі ўкрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галенні, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося Пісанне. Косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы Пісання кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзаф з Арматеі, які быў вучням Езуса, але тайна з-за страху перад юдэямі папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса, і Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы, і прынёс сумесь смірны і альясу каля 100 футаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Дайте, коли ласка. Здійснилося, сказав Єсус на крижі. Сьогодні важне питання, що ж таке здійснилося. І фактично можем сказать, что там на крыже это здавалося б просто две бельки, на яких виконували смяротний присуд. Гэтыя крыж, гэтыя две бельки стали сімволом, які трывала ўвайшоў у гісторыю чалавецтва. І гэтыя две бельки стали сімволом, якія нясуць у сабе вельмі глыбокі сэнс і абуджаюць вельмі канкрэтныя асацыяцыі. Наогул гэты крыж стаў сапраўдным знакам. Знак, сябры, гэта такая рэч, которая з аднаго боку можа нас вяртаць памяццю ў нейкія падзеі праз асацыяцыі, а з іншага боку можа прадвяшчаць нейкую будучыню. Ёсць такія знакі ў жыцці кожнага з нас, такія рэчы, якія вяртаюць нас у дзяцінства ці ў маладосць, у прыемныя альбо непрыемныя ўспаміны нейкія. Для кагосьці это можа быць нейкая мелодыя, нейкая музыка, якую мы чуем і ўзгадваем, што было вось тады, многа гадоў назад, пад гукі гэтай музыкі. Для кагосьці гэта можа быць фотакартка ў альбоме старым. Нехта іншы ўбачыць асобу праз многа гадоў і ўспомніць, што было. Ёсць такія рэчы, такія падзеі, якія становяцца для нас знакам, якія нас або выкідаюць у мінулае, у памяць, але ёсць таксама такія знакі, якія становяцца прадвяшчэннем, такім знакам, который папярэджвае, што нешта адбудзецца. Дрэннае або добрае. Калі мы бачым, напрыклад,
каля пад'езда свайго дому скорую, якая стаіць, і выходзіць чалавек у белым халаце, то гэта знак і прадвяшчэння, што некаму кепска. Гэта знак таго, што патрэбна дапамога, патрэбен ратунак. Калі мы бачым, як пажарныя пад'язджаюць і выходзяць пажарны ў камбінезоне і ў шлеме, это азначае, што таксама здарылася нешта надзвычайнае, таксама патрэбен ратунак у гэты момант. І добры знак у тым, што ратунак ужо ёсць, што яны ўжо прыехалі, здорава. Значыць, усё будзе, можа, не так кепска, а можа, і ўсё зусім добра закончыцца. Это знакі, якія напаўняюць нас надзеяй, што ратунак сапраўды ёсць. Так вось, сябры, сёння мы стаім перад знакам крыжа, які адначасова сапраўды ён абуджае ў нас асацыяцыі і вяртае нас у мінулае, у гісторыю, тое, што ўжо адбылося. Але гэты знак крыжа таксама і прадвяшчае тое, што будзе добра, тое, што будзе ратунак. І гэта вельмі канкрэтны знак, сябры, для нас, хрысціян. Канешне, для людзей, якія не напоўнілі свой розум, сваё сэрца вось гэтымі сэнсамі, і для якіх да гэтага знаку крыжа не прывязаны ніякія асацыяцыі. Гэта ўсяго толькі карцінка, ўсяго толькі нейкія дзве палачкі на сцяне. Яны ні пра што не гавораць. Але вось сёння, сябры, мы сабраліся сюды на гэтую літургію, каб гэты знак крыжа напаўняўся для нас сэнсам. Каб нам самім вельмі свядома таксама прывязаць да гэтага знаку вельмі канкрэтныя асацыяцыі. І наконт таго, што ў нас ужо было ў жыцці, што ўжо адбылося, і наконт таго, што нас яшчэ чакае ў будучыні. Гэты знак крыжа яднае мінулае і будучыню. І сёння, сябры, мы, калі разважаем вось гэтую муку Пана, цяпер мы чыталі, і сапраўды незвычайна, я трошкі назіраў за вамі, як вы слухалі, у касцёле панавала незвычайная цішыня і засяроджанне. Гэта вельмі прыгожа, што вы так слухалі. Што вам правае вуха ніхто не адсёк мечам. Што вы вельмі уважліва ўслухоўваліся ў гэтыя словы, якія прагучалі зараз. І сёння вось гэты знак крыжа, які зараз праз хвіліну у нас будзе адарацыя крыжа, ён будзе ўрачыста адслонены, адкрыты перад намі. Каб яшчэ раз увайсці і успрыняць сэнс, які гэты знак крыжа нясе для нас. Так вось, сябры, самае галоўнае, што гэты знак крыжа абуджае такія асацыяцыі, што ён з аднаго боку вельмі канкрэтна, вельмі выразна напамінае нам, што мы грэшныя, што тое, што Христос цярпеў на крыжы, гэта было толькі увянчаннем, як бы вынікам таго, што ёсць грэх у свеце. І, быць можа, калі б граха не было, калі б не здарылася ніякага зла ў свеце, пачынаючы ад Адама і Евы, і заканчваючы тваім сённяшнім і маім сённяшнім грахом, который яшчэ, вось, можа, гадзіну таму назад ты ці я здзейсніў. То вось, калі б гэтых грахоў усіх не было, то і з гэтага знаку не было. Таму, паколькі ён ёсць у нашым жыцці, это чарговы раз нам нагадвае, што я і ты грэшнікі. Гэта сумныя асацыяцыі. Канешне, нічога прыемнага ў гэтым няма. Але з іншага боку, гэты знак крыжа нагадвае яшчэ таксама і пра тое, што Бог, не гледзячы на тое, што мы грэшнікі, бясконца нас любіць. Таму што калі Ён прысылае дапамогу, калі яна вось ужо тут, пад нашым пад'ездам, калі ёсць ратунак, это значыць, што Бог настолькі моцна цэніць нас. І што Ён не перакрэслівае нас пасля ўсіх гэтых грахоў. Ён не спрабуе памяняць грэшнікаў на праведніку, зрабіць, як бы прыняць новае чалавецтва нейкае і так далей. Ён пробуе аздараўляць тое, што хворае, рамантаваць тое, што зламалася. Это значыць нас з вамі. Ён верны нам застаецца. І гэты знак крыжа, ён таксама і пра гэта. І сёння, сябры, канешне, вось разважаючы ўжо канкрэтна гэтую гісторыю, увесь гэты судовы працэс, потым выкананне смяротнага прысуду,
усе акалічнасці, якія гэтаму спадарожнічалі, калі разважаем, то мы маглі б, канешне, вось нейкім чынам узгадываць, там, разважаць, але трэба памятаць, што Христос памёр на крыжы за нашыя грахі. Як прарок Ісая кажа, гэта нашыя хваробы былі ўскладзеныя на яго. Гэта за нас ён пакутаваў. І, канешне, можна было б так, калі ўзяць трохі так, можа, як следчыя, калі б мы падышлі да гэтай гісторыі, мы маглі б дашукоўвацца ў гэтай гісторыі, хто вінаваты ў смерці Езуса. Ды нават, можа, можна было б тэарэтычна нават і ў самім Езусе пашукаць віну. Хтосьці нават так і кажа, што не трэба было лезці на ражон, навошта трэба было спрачацца з гэтымі першасвятарамі, кніжнікамі. Калі б маўчаў ціхенька, то не забілі бы. Маўчы ціхенька і застанешся цэлы. І некаторыя маглі б сказаць, што Езус сам вінаваты ў гэтым. Але, сябры, ведаеце, што гэта падмена вялікая і вельмі несправядлівая. Калі ката замяняюць на месца ахвяры. Калі гавораць, што тое, што кагосьці кат забівае ці б'е, то гэта ахвяра сама вінавата. Гэта неправда, гэта несправядліва. Христос не быў вінаваты ні ў чым. І гэта таксама, як часта сёння адбываецца ў нашым жыцці. Гэта не так, што б'юць тых, хто вінаватыя, мелі за што. І хтосьці іншы мог бы шукаць непасрэдных заказчыкаў ці выканаўцаў гэтага прысуду, што гэта мог бы быць прадстаўнікі Сінедрыёну тыя ж, падагрэты вось гэтымі правакатарамі іерусалімскі натоўп, который крычаў «Укрыжуй яго». Першасвятар Анна, Пілат, можа яны вінаватыя, можа яны гэта прыгаварылі Езуса. Толькі што Ісая вельмі выразна гаварыў, што гэта нашыя грахі, за нашыя грахі ён памёр. І на самой справе прычыну смерці Езуса трэба шукаць не на паверхні, не так, як следчыя часамі шукаюць, што вот хто вінаваты, хто прыгаварыў, хто выканаў, справядліва ці несправядліва. Прычына смерці Езуса ляжыць дзесьці нашмат глыбей. І гэта смерць Езуса, яна была справакаваная тым, што людзі задоўга перад Езусам тысячагоддзямі грашылі, жылі і грашылі, і доўга, многа стагоддзяў пасля Езуса жывуць і грэшаць. І таму гэтая смерць была неабходная. Таму ратаўнік патрэбны. Таму што грахі нашыя людскія – гэта бяда. Это нам часамі здаецца, што вот зграшу і буду шчаслівы. На першых парах, можа, яно так і адбываецца часамі, але раней ці пазней грэх паказвае свае выразныя наступствы. Можаш адзін раз хлусіць мужу, жонцы, можаш адзін раз украсці на працы ад суседа, але на другі ці трэці раз гэта выйдзе і будуць вельмі цяжкія наступствы гэта. Грэх заўсёды вядзе да пакуты. Грэх і няпраўда. І раней ці пазней вось мы пачынаем разумець, што любы грэх, які робіцца ў свеце, ён не праходзіць бясследна, ці гэта наш асабісты грэх, ці грамадскі, што ён заўсёды нясе ў сабе цяжкія наступствы. І можам нават некалькі прыкладаў прывесці. Тады, калі адзін раз хтосьці сфліртуе там з супрацоўнікам ці супрацоўніцай на працы, другі раз усміхнецца, прыходзіць крызіс у сям'і, і ты пачынаеш разумець, што вось гэтая асоба такая мілая, дае мне столькі цяпла і зразумення, колькі муж ці жонка мне даць не можа. І здавалася б, на пачатку безабідна ўсё пачынаецца. Нічога страшнага не адбылося. Але потым прыходзіць момант, што затрымліваешся з працы, шукаеш якіхсьці нагодаў. І потым, у канцы канцоў, калі своечасова не прыйдзе ратунак у гэтай сітуацыі, можа дайсці да трагедыі таго, што сям'я развальваецца. Адзін ці другі раз зробіш такі грэх, который потым у наступстве можа прывесці да большай бяды. Другая рэч, таксама паглядзіце, сябры, што нават калі паглядзець у такім больш, можа, грамадскім вымярэнні,
У 30-е гады 20-го стагоддзя грэх, вось, які быў прысыпаны пясочкам у курапатах, ён да сённяшняга дня нам адбіваецца. Ён не прайшоў бясследна. Тое, што тады былі забітыя самыя разумныя людзі нашай краіны, найлепшыя прафесары, паэты, пісьменнікі. Падумайце, калі б яны выжылі тады, якой была б сёння наша краіна. Грэх мае свае наступствы. І наступствы гэтага граха, потым, каб іх вылечыць, аздаравіць, на гэта патрэбны дзесяцігоддзі, а можа і стагоддзі. Грэх у сям'і, можа малюсенькі, але потым, каб адбудаваць сям'ю, которая разваліваецца, на гэта потым спатрэбяцца гады. І можа таксама нават дзесяцігоддзі. І то яшчэ пры ўмове, калі ты прымаеш ратунак і прымаеш рашэнне, што будзеш ратаваць. Што ты ратунак ты прадпрымаеш, што я буду рабіць нешта, каб направіць гэты грэх. І паглядзіце, сябры, што сёння Езус прыходзіць у гэты свет і ў гэтых цвіках, у гэтай цярнёвай кароне, у бичах, у гэтым апляванні, высмейванні Езуса. Это не так, што толькі тыя людзі яго забівалі. Это вось мае і твае здрады, расстрэлы, которые адбываліся, несправядлівыя суды, несправядлівыя зняволенні. Езус усё церпіць вось у гэтых пакутах. Чаму? Каб быў з гэтага ўсяго ратунак. Таму што паглядзіце, сябры, што мы сёння чуем пра Езуса яшчэ іншае слова прарока Ісаі, што ён быў як авечка, якую вялі на зарэз, не адкрыў вуснаў сваіх. Калі яго вялі забіваць, ён не супраціўляўся, ён сказаў Пятру: «Схавай меч у ножны». Хоць Пётр хацеў дзейнічаць вельмі, вельмі радыкальна. Ён хацеў на зло адказаць злом. Толькі што ведаеце, сябры, і калі ў вас хоць трошкі ёсць вопыту жыццёвага, вы разумееце, што калі на зло адказваць злом, то на гэта другое зло прыйдзе яшчэ адно зло. І мы трапляем у замкнутае кола. На помсту прыходзіць помста. На нашу так званую справядлівасць з мечам у руках знойдзецца іншы меч. І таму Езус ідзе на крыж, не адкрываючы вуснаў, і ён на сабе затрымлівае гэтае замкнутае кола зла. Мы можам не разумець гэтай логікі. Сёння многія таксама крытыкуюць нас, беларусаў, што вось вы такія мірныя, што вось, панімаеш, нічога вы так не дасягнеце добрага ў сваёй гісторыі. Толькі што трэба браць пад увагу, па-першае, вопыт іншых народаў, а па-другое, вопыт Езуса Хрыста. І гэта нашмат больш магутны вопыт, который паказвае, што зло можна перамагчы толькі крыжам, толькі дабром. У пасланні да рымлянаў, здаецца, прабачце хвілінку, я зараз знайду. Так, у пасланні да рымлянаў Павел гаворыць такую рэч, которая сапраўды адкрывае яшчэ глыбейшы сэнс гэтага знаку крыжа. Кажа так, што Хрыстус, калі мы былі яшчэ слабымі, у вызначаны час памёр за бязбожных, бо наўрад ці нехта памрэ за справядлівага. Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Хрыстус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Што Хрыстус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі, ён не чакаў, пакуль мы перастанем забіваць адзін другога. Не чакаў, пакуль мы станем здраджваць адзін другога, падманываць, абкрадаць і так далей. Ён не чакаў гэтага і прыйшоў тады, калі бачыў, што бяда з намі. І гэта, дарагія сябры, таксама нас выводзіць з пэўнай ілюзіі, гэты знак крыжа яшчэ і пра гэта гаворыць. Бо мы часамі думаем так, што вот я буду дастойная
Божай любові, Божага благаславення і усякага шчасця тады, калі я пачну ўсе запаведзі выконваць, калі буду захоўваць усе пасты, калі буду такая вось увесь і такі правільны і хорошы, вось тады Бог, канешне, мне будзе абязан дапамагчы. Вось сёння Павел, глядзіце, што ў гэтым падкрэслівае, што ў гэтым крыжы Бог гаворыць, што ён памёр за грэшнікаў. Ён не чакаў, пакуль мы самі станем праведнікамі. Але вось менавіта праз гэты крыж і паказваецца шлях да сапраўднага жыцця, таму што па справядлівасці, вось за ўсе гэтыя беззаконні, за тое, што мы зрабілі з Езусам Христом сваімі грахамі, вось калі па такой прымітыўнай чалавечай справядлівасці, то Бог павінен быў сказаць, перакрэсліць наш свет, зруйнаваць усё ў пень і пачаць знову. Езус не праклінаў тых, которые забівалі яго. Глядзіце, што ён нават на крыжы гаворыць словы, якія... Это ўвогуле шок. Кажа, ойча, прабач ім, таму што не ведаюць, што робяць. Ён не праклінае сваіх забойцаў, не гразіць ім, што вы пракляты за тое, што вы такія беззаконні чыніце. Ён гаворыць, ойча, прабач ім, бо яны не ведаюць, што робяць. Ён апраўдывае грэшнікаў. Ён апраўдывае злачынцаў. І гэта таксама, сябры, для нас такі вельмі выразны пасыл ад Бога, што мы не мусім таксама сябе самі апраўдываць. Што гэта Христос нас апраўдывае вось на гэтым крыжы. Што Ён за нас аддае жыццё, каб нам не трэба было ўжо потым апраўдывацца. Таму што як бы ты не апраўдываўся, як бы ты не апраўдывалася, не сможаш апраўдацца. Я цяпер не здраджу таямніцу споведзі, таму што я зараз буду гаварыць статыстыку. На споведзі вельмі часта вельмі многа людзей прыходзяць і пачынаюць споведзь у такім духу. У касцёл хаджу, малюся, усе малітвы захоўваю, і вот бывае згрэшыш, бывае там пакрычыш на кагосьці, там нешта скажаш, і гэта не гаворыш, што гэта я зграшыў, што гэта я пасварыўся з жонкай, што гэта я адтоўк сваё дзіця. Дзіцё паб'еш, з жонкай пасварышся. Так, ну так падумаеш. І вось такім чынам, што мы часта пробуем на споведь, нават здавалася б, я прыходжу, каб атрымаць ад Бога прабачэнне з маіх вельмі канкрэтных грахоў. І Бог мяне павінен апраўдаць, таму што Ён сына дзеля гэтага аддаў. А ты гаворыш, я сам паспрабую апраўдацца. Ну, это ж нармальна, падумаеш. Што вот, ну, я ж малюся і так далей. І вот я не такі дрэнны. І мы часта апраўдваемся перад святаром, так на самой справе. Это псіхалагічнае такое, што вось не падумайце пра мяне, што я вось такі ўжо дрэнны. Ну, дык дай жа ты Богу апраўдаць сябе. Таму што святар і так ведае, што ты не такі ўжо дрэнны. Але Богу дазволь, калі ты прымеш, што Езус памёр за мае грахі, што Езу, мне патрэбен твой ратунак, бо я сам ніколі не апраўдаюся з гэтага. І я сам ніколі не адбудую тое, што было зруйнавана грахом ні ў маёй сям'і, ні ў маёй краіне, калі ты гэтага не зробіш. І гэта, сябры, сёння для нас вось пра гэта знак крыжа гаворыць. Па-першае, так, што мы грэшнікі. Па-другое, тое, што наколькі Бог моцна цэніць нас. Што вось, каб апраўдаць нас, каб вырваць нас з гэтай нядолі, Ён у самую гушчу вось гэтага граха пасылае свайго сына. Аддае найкаштоўнейшага. Найбольш каштоўнейшае, што ў Бога ёсць, это самога сябе, свайго сына. І калі аддаеш найкаштоўнейшае, каб уратаваць нешта, то значыць, тое, што ты ратуеш, для цябе па-сапраўднаму, можа нават аднолькава каштоўнае. І гэта, дарагія браты, таксама пра нас з вамі сёння, таму што мы, праходзячы праз свет, адзін другога клянём. Нехта нас скрыўдзіць, нехта нас пакалечыць словам ці ўчынкам, ці нейкім махлярствам і так далей. І мы гатовы праклінаць тады гэтага чалавека. Это вельмі па-чалавечы, вельмі па-людску. Это можна зразумець. Калі нам баліць, то мы крычым. Але сёння Бог нас запрашае, каб быць вышэй нават за гэта. Канешне, не адразу атрымаецца.
Як глядзім на гэты знак крыжа, то аказваецца, што можна, Божа, прабач ім, бо яны праўда не ведаюць, што робяць. І каб закрыць вось гэты парочны круг, гэтае кола няспыннай вось такой узаемнага пракляцця. І больш таго, паглядзіце, што калі на цябе прыходзіць нейкае пракляцце, што, напрыклад, бацькі з дзяцінства табе талдонілі, што ты бестала, што ты нічога не дасягнеш, што ты абы што. Калі муж ці жонка табе тое самае сёння гаворыць, шэф на працы таксама даказвае табе, што без мяне ты ніхто, ты ноль без палачкі. І мы пастаянна чуем вось такія папрокі ў наш адрас, такія вось пракляцці свайго роду, што ты не маеш ніякай вартасці. Але крыж пра што нам гаворыць? Што Бог заплаціў за цябе такую цану, которую яны могуць не бачыць, але калі Бог заплаціў за цябе такую цану, то ў цябе ёсць вартасць. Што ты не абы хто. Што цябе не можна назваць там быдлам, там, народцам якімсьці ці яшчэ кімсьці. Што ты бесталач і так далей. Это неправда, дарагія сябры. Христос для гэтага прыйшоў, для гэтага памёр на крыжы, каб нам даказаць вось гэтую другую праўду. І з гэтым у нас павінен асацыявацца крыж. Што я маю сваю годнасць. Не таму, што я такі цудоўны і добры, а таму, што Бог мяне надзяліў гэтай годнасцю. І калі Бог мяне надзяліў гэтай годнасцю, ніхто не мае права гэтую годнасць падважыць і аспрэчыць. І гэта, вось сёння мы прыходзім у касцёл менавіта для гэтага, каб пакланіцца крыжу як знаку, который у нас абуджае гэтую годнасць, который, па-першае, адкрывае нам вочы, што так, гэта праўда, мы грэшнікі, але адначасова мае неверагодную годнасць. Вось гэтыя дзве рэчы. Вельмі годныя, дастойныя грэшнікі. Пра гэта гаворыць крыж. І сёння мы прыходзім, каб аддаць пахвалу Езусу за тое, што ён не скрэсліў таксама гэтую гісторыю, не завяршыў яе такім чынам, што вось памёр і ўсё скончылася. Гэта таксама, сябры, вось грэх, который здзяйсняецца ці ў грамадстве, ці ў сям'і, ці дзесьці з нашымі сябрамі, ў нашым акружэнні. Таксама часта прыходзіць такая спакуса, што нешта пачынае ламацца, развалівацца, то першая думка, якая прыходзіць, то што, ўсё, проста абнуліць усё поўнасцю і нічога з-за таго ўжо не будзе. І паглядзіце, дарагія, што наш беларускі народ таксама пасля курапатаў, пасля гэтых 70 гадоў камунізма, пасля Чарнобыля, мы, канешне, ціхенька гэта рабілі, але мы гадавалі дзяцей, як маглі. Мы прабавалі вучыцца, мы гаварылі, хто як мог, колькі меў адвагі гаварыць па-беларуску. Мы стараліся пасля ўсіх гэтых трагедый падымацца, змагацца. Гэта быў цяжкі крыж. Таму што адбудоўваць нешта, гэта цяжкі крыж, цяжкае змаганне. Христос, калі бачыў, што мы зруйнаваныя, наша чалавецтва, ён узяў крыж, памёр на крыж. Гэта была цяжкая праца. Не адвярнуўся і пайшоў. І мы таксама ў 30-е гады, як беларусы, маглі б сказаць, ну што ж, забілі ўсіх найлепшых, забілі душу нашага народа, що будзем цяпер рускімі? Маглі б сказаць так, і многія так хацелі, каб мы сказалі. І пачаўся ўсё роўна паціху, недзе гэтая душа ажывала, мы ўвесь час гэты цяжкі крыж валаклі, змагаліся, як маглі, як умелі. Каб выраслі новыя паэты, каб выраслі новыя прафесары, новыя вучоныя, каб народ мог уваскрэснуць урэшце. Колькі разоў ты сварылася са сваім мужам, з жонкай. І, канешне, можна было проста падаць на развод, і ўсё, неяк там атрымаецца. Але ўсё ж такі, калі ты сёння жывеш яшчэ з мужам ці жонкай, ты узяў крыж, узяла крыж, і хаця бы паспрабавала нешта зрабіць. Это праўда, што можа не ўсё атрымалася. Але сёння вы жывяце. І это самае проста ўзяць, развярнуцца і пайсці, што нічога не выйдзе. Крыж таксама яшчэ і пра гэта, пра вернасць, пра грэх, пра Божую любоў і пра вернасць. Што каб сапраўды было жыццё, каб было ўваскрасенне,
патрэбна прайсці праз крыж, што лёгка ўсё гэта не прыходзіць. Дарагія сябры, сённяшняя літургія Вялікай Пятніцы – гэта яшчэ не канец гісторыі. Это не так, што Езуса проста завалілі гэтым камнем у грабніцы і ўсё завяршылася. Працяг будзе. І ў нашым жыцці таксама, якім бы ні быў вялікі камень, который здавалася, што ўсё заваліў у нашым жыцці, ніколі не падайце духам, памятайце, што працяг будзе. Калі ты згаджаешся ісці гэтым шляхам крыжа, працы, змагання, вучобы і любові далейшай, не гледзячы ні на што, трывання пры блізкай асобе, то працяг будзе. Амен. Малітва верных Вялікай Пятніцы, асаблівым чынам пашыраная, узнікае са старажытнай рымскай традыцыі малітвы. Спачатку лектар выказвае інтэнцыю, у якой мы молімся, поўныя даверу просьбы касцёла. Пасля, на працягу хвіліны будзем трываць у цішыні. А потым святар ва ўрачыстай малітве як бы злучыць усе нашыя інтэнцыі ў адно. А мы адкажам агульнай акламацыяй «Амен», якое станецца пацверджаннем нашых просьбаў. На працягу ўсёй малітвы застанемся ў позе стоячы, не становімся на калені. Молимся, наймилейшая, за святый Божий Костел. Няхай наш Бог и Пан одорить Его с упокоем, едностью, яховая Его на усей земли, а нам дозволит жить спокойно и бесклопотно, и прославлять Бога, Отца Всемогутного. Усемогутный вечный Боже, в Христе Ты объявил свою славу всем народам. Заховай справу своей милосердности, каб Твой костел рассеянный по всем свете, с непорушною верою трывал вызнаванні Твоего имени, праз Христа Пана нашего. Молимся за нашего папу Франтишка. Няхай наш Бог і Пан, який обрав його для виконання найвищейшої пастирської влади, заховає його у здоров'ї і у безпеці для свого святого костела, каб він керував святим Божим народом. Усемогутный вечный Боже, Твоя мудрость усім керує. Глянь ласкаво на просьбы, и у Твоей добрыні захавай обраного для нас папу, каб люд християнский, яким керує Твоя рука, под уладою найвышейшего пастора умацовався у веры и любови,
Праз Христа Пана нашага. Молимся так само за нашого біскупа Казіміра, за усіх біскупів, святаров, дияконів, за усіх, хто служить Костьолу, і за увесь народ вірний. Усемогутный вечный Боже, Твой Дух освячая весь костел и им керуе. Выслухай наши покорные просьбы за все станы костела, каб, дякуючи Твоей ласце, верно Тебе служили. Праз Христа Пана нашага. Молимся за катехуменов. Няхай наш Бог і Пан отчинить їхнє серце і брами своєї милосердності, каб, отримавши у купелі одрадження, отпущення всіх грехов, з'єдналися з нами в Єсусі Христе, Пану нашим. Усемогутный вечный Боже, Ты неспынно узбогачаешь костел Твой новым потомством. Повеличь ласку веры и познания у катехуменов, ка подродженные водою хростуяны долучились до Твоих усыновленных детей. Праз Христа Пана нашага. Молимся за всіх братов, що вірять у Христа. Няхай наш Бог і Пан учинить, каб яни мкнулися до правди. Няхай збере їх і заховає у однім костьолі. Усемогутный вечный Боже, Ты рассеянных збираешь, а собраных заховываешь в одинстве. Глянь ласкаво на всіх, хто вірить у Твоего Сына, и учини, каб Ты, кого осветил один их рост, были з'єднані щирой верою и взаимной любовью. Праз Христа Пана нашага. Молимся так само за жидов, дачи їх продкаў прамаўляў Пан Бог, каб ён дапамагаў ім умацоўвацца ў любові да Яго і ў вернасці Ягонаму запавету. Усемогутный вечный Боже, Ты дал свое обетование Аврааму и ягоным нащадкам. Выслухай ласкаво молитвы Твоего костела, каб люд, что был первым народом обраным, змог досягнуть полноты откупления. Праз Христа Пана нашага. Молимся за тих, хто не вірить у Христа.
каб і яны, напоўненыя святлом Духа Святога, могли ступить на дорогу збавлення. Усемогутний вічний Боже, дай, каб тыя, хто не визнає Христа, ходячи перед Тобою со щирим серцем, знайшли правду, а нам допомагай щораз глибей спостигать таємниці Твоего життя і узрастать во взаємной любові, каб ми були досконалими свідками Твоєї любові у світі. Праз Христа Пана нашого. Молимся за усіх, хто не вірить у Бога, каб по щирості серця йшли за тим, що правдивое, і так могли знайти самого Бога. Усемогутний вічний Боже, Ти так створив усіх людей, каб сумуючи по Тебе, Тебе шукали, а знайшовши жили у супокої. Учини, просим, каб серед перешкодов, зауважаючи знаки Твоєї добрині і свідчення добрих учинків тих людей, що в Тебе вірять, яни з радостю визнали віру в Тебе, одиного соправдного Бога, Яйця усього роду людського, праз Христа Пана нашого. Молимся за всіх, хто керує державами. Нехай наш Бог і Пан керує їхніми намірами і серцями поводле своєї волі, каб ми всі жили в справдній вольності і спокої. Усемогутний вічний Боже, у Твоїх руках чоловіче серце і закони усіх народів. Глянь ласкаво на тих, хто нами керує, каб з ласки Твоєї во всім світі панували тривалий супокой, добробит народів і свобода віри. Праз Христа Пана нашого. Молимся за все чоловіцтво, якое терпить з причини поширення епідемії, за усіх бездопоможних і розгублених, за хворих і тих, хто дано їм служить, а так само за померлих. Усемогутний вічний Боже, глянь ласкаво на змучене чоловіцтво, якое шукає у Тебе порятунку. Стримай поширення страшної хвороби і смерті, каб знову усі змогли радуватися дарам Твоєї ласки. Праз Христа Пана нашого. Молимся, наимилейшее до Бога Отца Всемогутного, каб очистил свет от усяляких непоразумения, отхилил от нас хвороби
вызволил от голоду, отчинил вязницы, разорвал кайданы, пожадал дать бяспеку и счастливое вертание подорожным, здоровье хворым, а тым, кто помирает, одарил збавлением. Усемогутный вечный Боже, с утешение засмученных и моц терпящих, почуй молитвы тех, кто кличет Тебе у терпений, каб усеяны радовались, что в потребе их не покинула Твоя милосердность. Праз Христа Пана нашего. Сёння на ўшанаванне крыжа можна атрымаць поўны адпуст. Христус праз дабравольнае прыняцце крыжа і смерць на ім надаў сэнс таму, што палохала людзей і забівала іх. Тое, што было як бы заслонена перад намі, а менавіта наш уласны крыж. Абрад адкрыцця крыжа здымае заслону з нашых вачэй і прапануе крыж як магчымасць для нашага жыцця. Якім позіркам паглядзім на крыж? Разгубленым, абыякавым, альбо, можа, адкрыем у ім любоў Хрыста, якая аддаецца поўнасцю. Кожнае жыццё, хоць можа часамі несвядома, ідзе ў кірунку крыжа, на які сёння спаглядаем без заслоны. Нашае сабранне, приближаючыся да крыжа, каб аддаць яму паклон, прадстаўляе сабой усё чалавецтва, грэшнае і церпячае. Яно прыходзіць сюды, шукаючы ласкі і міласэрнасці. У сувязі з пандэміяй коронавіруса ушанаванне крыжа адбудзецца праз паклон або укленчваючы на бяспечнай адлегласці. Катэгарычна забараняецца цалаваць крыж. Ахвяраванні, сабраныя падчас адарацыі крыжа Пана, прызначаюцца на патрэбы касцёла гробу Пана у святой зямлі. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца свету. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца
збавця світу. Вось древа крижа, на яким помер збавця світу.
Святий
Повстанем. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навучанные, осмеливаемся казать: «Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспакою, чакали исполнения счастливой надеи и прыцця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, нехай прийняться тіло і крові Твої. Не будь мені на суди осудження, але з милосердності Твоєї нехай оховує, оставляє мою душу і тіло. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не бачу, каб Ты увайшоў ты мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Тіло Христа.
откроющим брамы своих сердцах, как нас минул анёл смерти. Это кровь милосердности Бога, хай она нас обмыє и дарує святость. Возъягненное тело, что насыщает нас, и кровь
зносить не древо, без крижу тихий баранок. Зв'язать тебе сам дозволив, так лагодно и покорно мой Бог дорить свою пящоту, так лагодно и покорно мой Бог дорить свою пящоту. Пробитого сердца келих, вода и гроба громко спотолить тих, кто прагне, так лагодно и покорно мой Бог дорить свою пящоту, так лагодно и покорно мой Бог дорить свою пящоту. Без конца и безмежно любить хочу Тебе, Коне, и взносить свой спев на Тебе, так лагодно и покорно мой Бог дорить свою пящоту, так лагодно и покорно мой Бог дорить свою пящоту. Любовь Тебе взносить не древо, без крику тихий баранок. Зв'язать себе сам дозволив, так лагодно и покорно мой Бог дорить свою пящоту, так лагодно и покорно мой Бог дорить свою пящоту. Молимся. Усемогутный вечный Боже, праз благословленную смертью воскресения Христа Ты одрадил нас. Захавай у нас плен сваёй милосердной ласки и дай-ка праз удзел у гэтай таямницы мы заўсёды аддана Табе служили. Праз Христа, Пана нашага. Вельмі кароткія аб'явы, што нас чакае заўтра.
Я ведаю, што стаміліся, але сапраўды не варта нават і сядаць. Ну, добра, сели, так сели. Заўтра запрашаем усіх жадаючых удзельнічаць у літургіі гадзінаў. Распачынаецца о 8 гадзіне, таксама будзе ўжо магчымасць адарацыі ў нашым касцёле. Пасля гэтай літургіі гадзінаў уже будзе о 11 гадзіне распачнём благаслаўленне страваў на велікодны стол. І яшчэ адно. Ёсць заўтра традыцыя устрымацца ад мясных страваў. Але гэта традыцыя. Разумееце, каб мы таксама больш прыгатавана, больш радасна святкавалі Пасху. Хачу вам звярнуць увагу на пост, які ўжо амаль што завяршыўся. Сёння быў адзін з такіх найбольш сціслых пастоў, калі мы пасцілі. І увага! Дзецям да 14 гадоў, дарослым пасля 75 гадоў пост не абавязвае. Гэта значыць ад устрымання мясных страў. Заўтра, калі ласка, як будзеце ісці на літургію, добра паешце дома. Там ужо мяса ці мне, але каб добра таксама адпачніце, бо ведаеце, што ў нас гэта трошку нам каштуе пэўных сіл, пэўнага высілку. Але калі ласка, каб будзе, напэўна, і душна, і будзем у гэтых масках, якіх вельмі цяжка дышаць. Таму яшчэ, калі хтосьці пасціўся, бо часамі мне кажуць людзі, што на хлебе і вадзе, тут няма такога посту, я нікому не дазваляў. Я ведаю тых двух людзей, якія прасілі ў мяне на гэта дазвол. Калі хтосьці хоча так пасціць, то трэба запытацца ў свайго святара, якога спавядаюцца, альбо ў свайго душпастара прыйсці. Таму вельмі асцярожна, калі ласка, з рознымі формамі посту. Пост, які нас абавязвае, гэта мы можам не глядзець тэлебачанне ў нашай парафіі. Максімум серыялы можна, але іншыя не. Добра. Тут з намі зараз ёсць на алтары Пан Езус, таму, калі ласка, працягваем гэтую нашу медытацыю, нашу малітву. Калі ласка. Усё споўнілася, але трыумф крыжа быў як бы незаўважальны. Таму грабніца – гэта чаканне на перамогу над грахом і смерцю. Найсвяцейшы сакрамент будзе накрыты белай вуаллю, якая ў гэтым выпадку азначае частковае адкрыццё пасхальнай таямніцы. Але гэты боль ужо прасякнуты надзеяй хуткай перамогі. Езус да канца застаўся верны айцу і чалавеку. Яго цела, знятае з крыжа, толькі кароткі час спачывала ў руках маці. Яго цела трэба аддаць зямлі. Недастаткова прыніжэння крыжа, бо крыж узвышаецца высока над зямлёю. Трэба зайсці ў адхлань, каб вызваліць тых, хто там заключаны. Грабніца, таксама як нашае цела, падчас Еўхарыстыі прымае Хрыста. Ён уваходзіць туды не дзеля таго, каб там застацца. Трэба, аднак, дачакацца трэцяга дня. Цярпенне, крыж, смерць не могуць узбуджаць сумненні. Таму і мы перанясём зараз Хрыста ў найсвяцейшым сакраменце ў грабніцу. Будзем чуваць пры ім, каб у нашай свядомасці ахвяра Хрыста не ўзбуджала сумненняў. Разам з ім пахаваем нашае цярпенне, каб у цішыні Вялікай Пятніцы чакаць раніцы трэцяга дня. Пахаваем у магілу нашыя грахі, каб не насіць іх і не паўтараць, каб не быць магілай на двух нагах, бо праз некалькі хвілін магіла адкрыецца ў касцёле. І хай жа яна не будзе нагадваць нам, нас саміх, як грабніцу, а будзе знакам перамогі Езуса Хрыста над смерцю, над нашымі грахамі, перамогі, якой будзем чакаць у цішыні і роздуме яшчэ да заўтрашняй ночы. Чакаць, каб адзначыць Пасху, здзейсніць пераход ад нашых цярпенняў. Але гэта ўжо не сёння. Уклемчым.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Перший день новенны до Божьей милосердности. Молимся об милосердности для всего человечества. Єзу наймилосерднейший, тільки Ти літуєшся над нами і пробачаєш нам. Не зважай на грехи наші, але на довір, який ускладаєм на безконцую добриню Твою. І прийми усіх нас додому найлітостивішого серця свого, і не отпускай нас з його навіки. Просим Тебе праз любов Твою, якая єднає Тебе з Отцом і Духом Святим. Ойче спрадвечный, глянь в оком милосердности Своей на бедных грешников и на все человечество, якое укрыто у найлітостивішим серці Єзуса. И для Его болесной муки окажи нам свою милосердность, каб мы прославляли усемогутность Твоей милосердности на веки вечные. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, пройди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Веру в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и в Иисуса Христа, Сына Его, одиного Пана нашего, який был зачатый от Духа Святого, народился с Девы Марии, замучений при Понскім Пілаті, укрижований, помер и был похованы. Зашел до отхлани, на третий день воскрес померлых, узышел на небо, сядеть праворуч Бога Отца Всемогутного, оттуль придя судить живых и померлых. Веру в Духа Святого, святый Костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, життя вечное. Аминь. Отче спрадвечный, ахвярую Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Деле Его болесной муки. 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 Ойче спредвечный, ахвярую Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Деле Его болесной муки. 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 Деле Его болесной муки.
дзеля яго балеснай мукі, дзеля яго балеснай мукі. Ojcze Spradwieczny, ofiaruję Tobie ciało i krew, duszę i boskość najmilejszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrysta. Dzieля Jego bolesnej muki. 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 Ojcze Spradwieczny, ofiaruję Tobie ciało i krew, duszę i boskość najmilejszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrysta, dzieля Jego bolesnej muki, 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 dzieля Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Ojcze Spradwieczny, ofiaruję Tobie ciało i krew, duszę i boskość najmilejszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrysta. Dzieля Jego bolesnej muki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Окрови вода, яка пролилася з найсвятішого серця Єзуса, як криниця милосердності до нас. Єзу, довіряємо Тобі. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.